Вітаю вас, шановныя сябры. З вами даследчык ваеннай гісторыі Віталь Чарвінскі. Мы працягваем вывучаць ваенную гісторыю беларускага народа. Тэма сённяшняй размовы – бітва на сініх водах. Ну што, паехалі? Пачынаючы з другой паловы 13 стагоддзя землі паўночна-ўсходняй і паўднёвай Русі трапляюць пад прыгнёт мангола-татараў. Васалам татарскіх ханаў вымушана прызнаць сябе нават магутнае галіцка-валынскае княства. Ардынскія ханы неаднаразова спрабуюць пашырыць сваю ўладу і на паўночны захад, дзе пачынае набіраць моц вялікае княства літоўскае, але атрымліваюць адпор. Нягледзячы на гэта, небяспека на нашых паўднёвых межах застаецца вялікай. Сярэдзіна 14 стагоддзя. Залатую арду хістае ўнутраная барацьба за ўладу. Для нас гэта шанец. І вялікі князь літоўскі Альгерд вырашае выкарыстаць вялікую замятню ў варожым стане. Ён падпісвае на 2 гады замірэнне з крыжакамі, паляпшае адносіны з палякамі і вясной 1362 года на чале мабільнага войска, сабранага збольшага на беларускіх землях, рушыць на Кіеў. Войска папаўняецца апалчэнцамі з Кіеўшчыны, Севершчыны і Валыні. Альгерд праводзіць дасканалую разведку тэрыторый, падначаленых ардынцам, вызначаецца з верагодным месцам будучай бітвы. Імкліва вядзе сваё войска на поўдзень уздоўж левага берага Дняпра і збочвае на кірунку Звянігарада. Месцам бітвы становіцца поле на левым беразе ракі Сінія воды непадалёк ад паселішча Тарговіцы. Дакладная дата бітвы невядома, прыблізна ў верасні або ў кастрычніку. Праціўнік. Аб'яднанае войска крымскай, перакопскай і ембалукскай ордаў. Татары рыхтуюцца ўступіць у бой 3 вялікімі палкамі ардынскіх князькоў – Кутлубуга, Качубея і Дмітра. Агульная колькасць 10-15 тысяч вершнікаў. Найбольш характэрная зброя – лукі з вялікімі запасамі стрэл, дзіды, суліцы, баявыя сякеры, кінжалы, шаблі. Напэўна, плануюць выкарыстаць сваю традыцыйную тактыку, дзейнічаць у рассыпных баявых парадках, ахапіць праціўніка з флангаў, кінуцца ў атаку, выпусціўшы залпамі грады стрэл, адкаціцца назад, пранесціся ўздоўж пярэдніх шэрагаў праціўніка, зноў наляцець, а затым імітаваць уцёкі, каб уцягнуць непрыяцеля ў пагоню, разбурыць маналітнасць яго баявых парадкаў і завабіць у засаду. Войска ВКЛ. Пераважаюць конныя ваяры. Агульная колькасць да 10 тысяч. Узбраенне стандартнае, дзе спалучаюцца як уласныя, так і еўрапейскія традыцыі. Асобна можна адзначыць конных рыбалетчыкаў. Тактычная задума Альгерда на гэту бітву – абараніць флангі, вытрымаць лабавое сутыкненне, не дапусціць вялікіх стратаў ад стрэл праціўніка, не паддасться на падманныя ўцёкі, дачакацца зручнага моманту для контратакі. Перад самой бітвай, ацаніўшы становішча і сілы праціўніка, Альгерд змяняе звычайны баявы парадак свайго войска, дзеліць яго на 6 атрадаў, размешчаных у лінію некалькі шэрагаў, ставіць іх паўкругам такім чынам, каб не дазволіць праціўніку абысціся без фланга. У сярэдзіне пераважае пяхота, на флангах вершнікі, конныя арбалетчыкі і лучнікі. Бой пачынаецца з франтальнай атакі татар. Паслухаем летапісца. А потым татары ў запале пусцілі на Літву з лукаў жалезны град, закружыўшы танцы па некалькі разоў, але мала зашкодзілі стральбой, бо тыя добра шыхтаваліся і хутка расступаліся. Ход бітвы паказаў, навошта Альгерду спатрэбілася дзяліць сваё войска на 6 частак. Дзеля мабільнасці і магчымасці манеўраваць, асабліва ў цэнтры. Татарскія вершнікі з застрашальным гіканнем лятуць на свайго праціўніка, чакаюць, што той будзе трымаць абарону, а затым пасля таго, як яны зробяць выгляд, што ўцякаюць літвіны, кінуцца за імі ў пагоню, каб трапіць у падрыхтаваную пастку. Але што адбываецца насамрэч? Славянскія ратнікі арганізавана па камандзе расступаюцца ў бакі, а конніца ардынцаў пралятае міма, не разумеючы, куды падзеўся іх праціўнік. Татары вяртаюцца на заходныя пазіцыі, каб паўтарыць сваю маневр, але трапляюць пад знішчальны флангавы абстрэл нашых лучнікаў і асабліва арбалетчыкаў, якія страляюць цяжкімі жалезнымі болтамі, лёгка прабіваючы ахоўнае татарскае ўзбраенне. А затым адбіваецца кульмінацыя бітвы. Ваяры Альгерда пераходзяць у контрнаступленне, пачынаюць біць ворага дзідамі і шаблямі, змешваюць татарскія танцы і прарываюць фронт праціўніка. Адначасова з франтальным ударам у контратаку пераходзіць конніца на абодвух флангах. Ардынскія палкі не вытрымліваюць такога націску і кідаюцца на ўцёкі. Не маглі больш стрымліваць Літву спераду, пачалі перамешвацца і ў россып уцякаць па шырокіх палях. Арганізаваны Альгердам пераслед давяршае поўны разгром татарскага войска. Асабліва вызначыліся ў бітве беларускія ратнікі з Новагародка, якімі камандавалі Карыятавіч. Пра лічбы стратаў цяпер спраўдзіць немагчыма. Вядома толькі пра смерць усіх 3 татарскіх правадыроў.
Гэта перамога паклала пачатак вызваленню ўсходнеславянскіх земляў ад ардынскага прыгнёту. Пад кантроль ВКЛ перайшлі землі да вусцяў Дняпра, Днястра і нізавіны паўднёвага Буга, а народам, што насялялі гэтыя землі, як паведамляе летапіс, Альгерд ад татараў вольнасць учыніў. Такім чынам, менавіта продкам сучасных беларусаў і украінцаў належыць першы трыумф над Залатой Ардой, трыумф, які стаў своеасаблівай прэлюдай перамогі ў Кулікоўскай бітве, якая адбудзецца праз 2 дзесяцігоддзі. Гісторыкі лічаць, што менавіта гэты разгром альгердам стэпавікоў стаў першай буйной перамогай над татарамі ва ўсёй усходняй Еўропе. Ну вось і ўсё. Дзякую вам за ўвагу. Подписывайтеся, каментуйте, ставьте падабайкі, далучайцеся да спонсараў, буду ўдзячны за любую дапамогу. Наперадзе нас чакае яшчэ шмат цікавага. Героем наступнага роліка будзе князь Андрэй Полацкі. Не прапусціце. З вами быў Віталь Чэрвінскі. Няхай нам усім і ва ўсім шчасціць. Гонар маю. Да сустрэчы.